Толькі што вярнуўся з 5-дневнай камандыроўкі адпачынка. І адразу вырашыў вам распавесці навіны, у якіх сам прымаў удзел, і тыя, вядома, што уразілі ці рассмяшылі, ці зачапілі. Камандыроўка пачалася са здзеянняў ажно 5 новых стужак Белпола. 2 віда, дакладна ведаю, гэта новае расследаванні. Расследаванні, якія цалкам магчыма прывядуць да ўвядзення новых санкцый супраць рэжыму Лукашенка. У цякучым моманце нічога не магу дадаць, бо звязаны таямніцай. І я вельмі спадзяюся зноў пачуць ад злачынцы Лукашэнкі апраўдання. Гэта не мой ёршык, я жабрак. Для чего делают? Для того, чтобы обмакнуть. Ёршики там говорят, какие-то за то ли 600, то ли сколько. А чтобы мы не оправдывались потом по этим ёршикам. Ведаю, што адснятае ў варшавскіх здымачных павільёнах 11 ліпеня відэа выйдзе ў эфір на працягу ад месяца да 3. Штосьці праз месяц, штосьці праз 3. Але я дакладна ведаю, што будзе Очень интересно. асабліва лукашэнкаўскаму асяроддзю, якое зноўку ўбачыць, як Лукашенка абагашаецца. Без іх. У сваю чаргу я таксама зняў стужку аб тым, як Белпол здымае стужкі. Думаю, тоже будзе інтарэсна. Губазікам, шмобазікам. І КДБ. Тутака 2024. Нарэшце убачыў жыўём Ціхановскую. Наша спатканне, вядома, зняў на відэа, і яно ўжо хутка будзе ў інтэрнэце. Как-то вы спрыгиваете с пытания. Не. Я нават не ведаю. Яна выступала на адкрыцці. Дарэчы, на адкрыцці гэтага фэста, акрамя прадстаўнікоў беларускіх ДМ-сілаў, выступілі і прадстаўнікі польскай улады Беласточчыны на чале з мэрам горада Беластока. Асабіста для мяне гэты момант вельмі станоўчы. Польша паслядоўна палітычна падтрымлівае Беларусь, і гэта цудоўна. Як і навіна з Латвіі, якая з 16 ліпеня забараніла ўезд у краіну аўтамабіляў з беларускімі нумарамі. Лукашэнкаўскія паблікі пішуць, што Ціхановская ды іншыя самазванцы панавыпрашвалі чарговых санкцыяў для абычных звычайных беларусаў. З якога перапуда лукашэнкаўскі рэжым заклапаціўся звычайнымі беларусамі. Мае беларускія кантакты, тыя, што там, за плотам, наадварот, вельмі задаволены увядзеннем новых санкцый. Ды закрыццём граніцы кажуць, што трэба яшчэ жарсцей, так, як любіць ненакланяемы Лукашенка. І, дарэчы, Лукашенка же сам паўсюль крычыць, што санкцыі ідуць на карысць Беларусі і развіваюць нашу краіну. МЗС Беларусі лічыць гэты крок негуманным і бесчалавечным. Дзяржава, у якой ідуць страшныя рэпрэсіі і генацыд беларусаў. Дзяржава, у турмах якой безліч палітвязняў, якіх там катуюць і забіваюць, дзе няма медыцыны, яны лічаць негуманнай забарону латышэй на уезд беларусаў. Дзяржава, якая разам з рашыстамі учыніла Бушу і Ірпень. Дзяржава, якая са сваёй тэрыторыі арганізавала бамбардзіроўкі мірных гарадоў Украіны. Дзяржава, якая на дадзены момант пастаўляе рашыстам узбраенне, лічыць гэты крок бесчалавечным. Мне засталося толькі нагадаць, што МЗС Беларусі нелегітымны.
Лукашенко нелегітымны. КДБ, Губазік, вся гэта зграя, яны нелегітымныя. Гэта бандыты, якія захапілі ўладу. Да, санкцыі, як і вымушаная эміграцыя, рэчы балючыя. Ну, а ваша эміграцыя, гаспада бандыты, чакае вас наперадзе, і у вас толькі адзіны накірунак на ўсход, на Рашку. Рашка, вось дзе вам усім і места. А ў Европу не трэба суваць свае кіпяцільнікі. А вось людзям са спакойным глуздам я падкрэсліваю, што санкцыі выпрасіць немагчыма. Санкцыі нараждаюцца на падставе дакументаў і фактаў. З таго, напрыклад, што Лукашенка дапамагае Пуціну ваяваць і пастаўляе ягонаму войску ўзбраенне. А Ціхановская наўпрост перадае гэтыя дакументы, дзе прымаюцца рашэнні аб санкцыях. І я скажу, што наперадзе Лукашэнку чакае яшчэ больш суворая сітуэйшн. Яго будуць біць і біць, пакуль ён не сканае. Нічога, Рыгорыч, перамаглі Гітлера, пераможам і цябе. А тое, што санкцыі дапамагаюць Беларусі развівацца, сведчыць новая рыторыка прапагандонаў. Вось, напрыклад, Грышка Азаронак падрыхтоўвае беларусаў да жабрацтва. Сам-то ён наўрад ці палюбіць жабрацтва. Ён-то ўжо прывык з лукашэнкаўскага карыта поўнай ложкай сёрбаць. Хто палюбіць беднасць, тот уже не беден, тот богат. Но наеў, сука, пысуш у манітор, ледзь змяшаецца, і тут такія прапановы. Ну, Грышка, глядзі. Глядзі, пасудуюць табе ў турму, там ты кілаграм 50 скінеш. І, можа, і мыслі прасвятляцца. Можа, яшчэ святым оттуда выйдзеш, будзеш пропаведзі чытаць. Ну, як ты любіш. Христос живет в Беларуси. Он рядом с батькой Лукашенко. Але гэта будзе не скора. Ну, я так мыслю. Ігарок, гонар Ліды, амаль цэлы выпуск сваёй аўтарскай праграмы прапагандаваў аб тым, што славянскі базар заўсёды і абавязкова трэба праводзіць, не гледзячы ні на што. Влетает ли Белоруссии славянский базар в копеечку? О, да, это правда. Влетал и раньше, когда копеечек в бюджете было пара штук. Влетает и сейчас, когда копеечек, рубликов и бумажек номиналом куда побольше у нас. Не в избытке, конечно, но прилично много. Ну, конечно, много. Асабліва пасля санкцый. Рэжым Лукашэнкі нестрымна эканамічна расце. Ну, тому что на чале экономист, ёпта. А если бы мы все, как того просит президент, особенно в год качества, работали бы максимально качественно, то и экономить всем нам пришлось бы меньше, потому что мы бы больше заработали. Так что якасна працуй и будешь якасна жить. Сябры, хто з вас захоча набыць такія цудоўныя цішоткі, звяртайцеся ў інтэрнэт-краму «Адметнасць». Спасылкі ў апісанні. Ну вось на гэтым, паважаныя сябры, мы з вами, на жаль, будзем развітвацца, але я вельмі спадзяюся, што вельмі хутка я зноў выйду ў эфір, здыму нейкае кінцо, а можа што-небудзь раскажу ў наўпроставым выглядзе. Так што пакеда, до відзення, чэсць, на разе. А, да, чуў плёткі, што спадара Азарова побили на тутакі. А ён кажа, што не. Так што я думаю так, альбо яго побілі, альбо не. Але ведаю дакладна, што я гэтага не рабіў. Пока. Ён быў натхнёны і малады, іх незалічона было. Ён на плошчы вёў гарады з песняй, што блізка святло. І запальвалі свечкі яму, плыў панад плошчаю дым.
Ён спяваў, зруйнуем турму, яны спявалі за ім. Разбуры, турмы, муры, прагнеш свабоды, то бяры. Мур хутка рухне, рухне, рухне і пахавае свет стары.